Прывітанне, шаноўнае спадарства! З вами Мікіта Моніч, і вы на канале Каля культуры. І сёння ў праграме рубрыка, што, спадзяюся, паступова становіцца традыцыйнай. Будзем размаўляць пра вынікі сёлетняга Артмінска. Нагадаю, што кожныя паўгады ў Менску адбываецца вялікая зборная выстава продаж сучаснага беларускага мастацтва. Увосень праходзіць восеньскі салон, увесну Артмінск. Колькасць удзельнікаў ідзе на сотні. Выстаўляюцца творы апошніх гадоў. Падчас выставы адбываецца глядацкае галасаванне, у якім перамагае Алесь Скарабагатая. Больш падрабязна аб механізме арганізацыі выставы і выніках леташняга восеньскага салону па спасылцы на экране ды ў апісанні да відэа. Ну а гэтым разам Артмінск прапанаваў наведвальнікам каля 450 твораў. Гэта колькасна менш, чым было раней. Але па фотаздымкам з выставы здаецца, што меншая колькасць твораў дазволіла стварыць больш павольную і гарманічную экспазіцыю. І тут, дарэчы, варта нагадаць, што сам я выставы не бачыў, бо знаходжуся далёка ад Беларусі. Імёны пераможцаў глядацкага галасавання ўзяў з інстаграм-старонкі Арт-цэнтр Бай, вялікай пляцоўкі, прысвечанай продажу твораў беларускага сучаснага мастацтва, аднаго з арганізатараў увогуле гэтых кантэстаў. На іх жа сайце размешчана падборка з удзельніцамі ды удзельнікамі Артмінску. Спасылка на гэтыя старонкі ў апісанні да відэа. Ну а мы пераходзім да вынікаў. Пасля восеньскага салону я распавядаў пра пераможцаў у намінацыі «Жывапіс». Давайте ж гэтым разам пагаворым пра скульптуру. Да таго ж у нас нядаўна на канале выходзіў ладненькі відосік пра беларускую старажытную скульптуру эпохі барока. Там вось ён дзесьці. Таму зараз час дадаць сучасных фарбаў да тэмы. Мастацтва – гэта заўсёды вобразнае і выразнае адлюстраванне грамадства. Кожная культура ў кожную эпоху па-свойму фіксуе тое, што лічыць вартым і важным. Жыццё б'ецца ў сваім рытме і стварае свае мелодыі, выявы ды будынкі. Мелодыі, выявы ды будынкі. Мелодыі, выявы ды будынкі. Творы мастацтва па сутнасці з'яўляюцца вокнамі ці парталамі ў мінуўшчыну ці далечыню. Для мяне асабіста мастацтва ці найцікавейшы шлях у гісторыю. Але ён не адзіны. Таму я вельмі рады, што Еўрапейскі гуманітарны універсітэт у гэтым годзе распачаў набор на новую адукацыйную праграму «Гісторыя». Універсітэт абяцае ўдзельнікам спалучэнне ведаў рэгіянальнай гісторыі з агульнаеўрапейскім і глабальным кантэкстамі, з асаблівай увагай да практычных складнікаў працы гісторыка-даследчыка. Мяне асабіста захапляе наяўнасць у вучэбным плане курсаў па рэгіянальнай гісторыі гарадоў Вільнюса, Львова ды Гданьска. Бо якая можа быць гісторыя старажытнага гораду без музеяў і культуры? Падчас навучання студэнтам будуць дасяжныя еўрапейскія праграмы мабільнасці, а па выніках кожнага семестра універсітэт абяцае паспяховым студэнтам магчымасць атрымаць зніжку на навучанне ці нават цалкам пазбавіцца ад аплаты. І калі вы ўжо чулі пра гэтую навіну, то можете ўсклікнуць: «Мікіта, там жа ж набор быў да 10 ліпеня!» А вось і не. Адміністрацыя ЕГУ арганізуе дадатковы набор. Даты ягоныя вы можете пабачыць на экране. Ну а ўсе падрабязнасці ды ўмовы чакаюць вас па спасылцы ў апісанні да відэа. Таму не губляйце магчымасць атрымаць еўрапейскі дыплом плюс разнастайную гуманітарную адукацыю разам з добрым веданнем ангельскай мовы. Ну а мы пакуль вяртаемся да каля культуры. Першым у спісе скульптараў-пераможцаў глядацкага галасавання узгаданы Фёдор Шурмялёў. Ён сталы ўдзельнік салонаў ды Артмінскаў і робіць разнастайныя ды вельмі стылёвыя рэчы. Напрыклад, у 2019 годзе Фёдор стварыў чырвоную кнігу «Звяры» з ціснёнымі на паперы выявамі істотаў, якім пагражае знішчэнне. Кніга, дарэчы, чырвоная. Памятаю, з якім задавальненнем распавядаў пра яе на жывых экскурсіях у палацу мастацтва.
І не толькі аб ёй, бо творы Шурмялёва гэта кайф для інтэрпрэтацыі, ды прастора для яе. На гэтай выставе спадар Шурмялёў прадставіў як сваю скульптуру, так і графіку. Улічваючы, што глядацкае галасаванне ідзе за аўтараў, а не за творы, то незразумела, што ўразіла гледачоў больш. Але арганізатары залічылі галасы ў скульптуру. У абодвух відах мастацтва бачна захапленне аўтара антычнай міфалогіі. У графіцы да таго ж відавочна адлюстравана коміксная эстэтыка. Выразнасць ці не да гіпертрафіраванасці целаў герояў. Акцэнт на руху, эратізм, вострыя ракурсы камеры, то бок кропкі, з якой мы назіраем дзеянне, знізу, зверху, усё ляціць. Усё ў гэтым мастацтве эпічна і гераічна, нават супергераічна. Ягоныя творы выглядаюць як старонка з добрага графічнага рамана. І хочацца перагарнуць гэтую старонку, каб пабачыць працяг. Я такое люблю. Таму, калі шчыра, чакаў убачыць ягонае імя ў спісе пераможцаў намінацыі графіка. Але не. Таму будзем лічыць пераможным ягоную скульптуру «Мінатаўр». Таксама экспрэсіўную, пададзеную з вялікім дынамізмам. Нават гэта не сам звер, а ягоны шкілет, ажыўлены касцяк. То бок, пэўна, ён уяўляе сабой паднятага з пасмерця монстра, ужо забітага героем, але, відаць, не да канца. Як там было ў Бродскага? «Я оставляю город, что Тезей, свой лабиринт, парэшткі Мінатаўра смярдзець, а Арыядну буркаваць у абдымках Вакха. Вось жа перамога». Там далей у нобелеўскага лаўрэата і паэта ў выгнанні ідзе вельмі моцны, але не вельмі аптымістычны тэкст пра шлях героя. Вельмі раю, сам верш называецца «Па дароге на Скірас». Але вяртаючыся да нашага Мінатаўра-зомбі-шкілета, цяжка ўстрымацца ад працягу асацыяцыяў гэтай пары, скульптура Шурмялёва плюс тэкст Бродскага, з сучасным станам рэгіёну. Крыважэрны монстр імперыі здох, але вярнуўся ў выглядзе смярдзючай нечысці і зноў кашмарыць людзей. Куды весці гэтую асацыяцыю? Да спробы Пуціна адрадзіць імперыю праз крывавую захопніцкую вайну ва ўкраіне? Ці да лёсу нашай радзімы? Можаце вырашаць на свой густ. Але падкрэслю, што гэта мае асабістыя асацыяцыі. Аўтар скульптуры не мае да іх ніякага дачынення. Дзякуй Равану Барту. Я, як спажывец, ужо магу надзяляць вогуле твор любымі сэнсамі. Але што тычыцца шляха героя, то менавіта так называлася нядаўняя сумесная выстава Фёдора Шурмялёва і Александра Шапо, наступнага скульптара-пераможцы Артмінска. Выстава гэтая адбылася ўвесну у Санкт-Петербургу. Сам спадар Шапо у чымсьці падобны да першага нашага намінанта. Ён таксама практыкуе і ў графіцы, і ў манументальнай скульптуры, і Александр частка дынастычнай каманды творцаў сям'і Шапо. Спасылка на сайт сям'і ды соцсеткі мастака ў апісанні, а творы Шапо вы можете сустрэць на мастацкіх выставах, у прыватных калекцыях і інтэр'ерах, у менскім метро і нават на могілках. У падборцы твораў удзельнікаў Артмінску гэтага года я знайшоў толькі графічны твор Александра. Але амаль упэўнены, што там выстаўляўся вось гэты скульптурны партрэт Хаіма Суціна. Твор быў падпісаны хлопчык Сасмілавічу, без удакладнення імя. Але вы паглядзіце, наколькі ўдала майстар перанёс экспрэсію аўтапартрэта ў Суціна ў бронзу. Фантастыка! Вось гэты твор я хачу пабачыць жыўцом. Аднойчы абавязкова пабачу. Ну а наступны пераможца ў намінацыі скульптура – гэта Андрэй Белле. І калі я пабачыў ягоныя скульптуры, то спачатку разгубіўся. Тэхнічна, нават эстэтычна, яны ў пэўнай ступені падобныя на тое, што робіць выбітны беларускі скульптар Андрэй, але Асташоў. Бронза з па-рознаму апрацаванымі паверхнямі, кантрасты паціны, паліроўкі, вытанчаныя жаночыя постаці з увагай да пальцаў, каленяў, ды шыі, лініяў цела, валасоў, гэтак далей. Спачатку я падумаў, што гэта той же самы скульптар, але пад псеўданімам. Ну, час самі ведаеце які. Ці, мабыць, так бы мовіць, сайд-праект, як у музыкаў бывае.
Але пагугліўшы, зразумеў, што гэта іншы чалавек. Андрэй Белле нарадзіўся ў Менску, але вучыўся ў Ленінградзе, скончыў Мухінку, выстаўляўся разам з мітькамі, тусіў з рускімі рокерамі і стала звязаны з Расіяй. Напрыклад, у 2007 годзе мастак быў узнагароджаны ордэнам за заслугі перед Отечеством второй степені. То бок логіка прысутнасці яго на арт-Менску прыкладна такая, як у залічэнні ў беларускія мастакі майстроў парыжскай школы. Паходзіць з тэрыторыі Беларусі. Дарэчы, паралеляў з мастацтвам першай чвэрці 20-го стагоддзя ў Белле і стылістычна шмат. Мастак засяроджваецца на дэперсаналізаваных жаночых партрэтах ды натюрмортах. Я там асабіста суб'ектыўна бачу ўздзеянні Мадзельяні, Клімта, Шыле, але не толькі. Яшчэ цікавасць да паўночнага адраджэння, сюррэалізму, здабыткаў Сезана і агульнай дэкаратыўнасці. Асабліва цікавай мне падалася сугучнасць стылю Белле з некаторымі творамі Олега Прусава. Гэта беларускі мастак, што сышоў з жыцця маладым, і пра яго я аднойчы абавязкова зраблю асобны эпізод, ці вось такую пару, як было з Кухто ды Астаповічам. Падабенства двух аўтараў мне бачыцца ў тым, як яны трактуюць прастору, як адлюстроўваюць прадметы на стале, як шумяць тэкстуры на іх творах. Так ці інакш, Андрэй Белле цікавы прыклад вельмі разнастайнага расійскага мастака беларускага паходжання, які замяняе сабой тых беларускіх мастакоў, што па розных прычынах не прысутнічаюць у прасторы сучаснай беларускай культуры. Наступным адзначаным аўтарам скульптуры стаў Ян Басалыга. Прозвішча ў гэтага творцы добра вядомае ў сусвеце беларускага мастацтва. Наколькі я разумею, ён належыць да трэцяга пакалення вялікай творчай дынастыі Басалыгаў. Ягоны бацька і дзяды, родныя ды дваюрадны, выбітныя графікі. Праз гэтую сям'ю шмат чаго адбылося. Напрыклад, праз яе адрадзілася веданне і цікавасць да творчасці інсітнай аўтаркі малявана Калены Кіш. Быў у нас эпізод, памятаем, творы дзеда вы маглі бачыць на вокладцы беларуска-рускіх слоўнікаў. Ва ўсялякім разе, у маім дзяцінстве у нас дома былі такія. Калі-небудзь дойдуць рукі да тэмы беларускай графікі, я пра іх абавязкова распавяду. Пра Басалыгаў, не пра слоўнікі. А ў адрозненне ад продкаў, Ян, то бок наш сённяшні герой, прысвяціў сябе скульптуры. Ён лепіць з дзяцінства, і вось гэтая пластычная схільнасць добра бачная ў ягоных творах. Гэта такі стрыманы экспрэсіянізм, разважанні пра чалавечае пачуцці і спалучэнні чалавечага твару і рэчаў. Творы ў Яна няброскія, але змястоўныя. І матэрыял ён набірае сабе быццам бы не такі эфектны, як папярэднія творцы гэтага выпуску. Замест амбіцыйнай важкой бронзы кераміка ды шамот. Чамусьці, гледзячы на ягоныя творы, мне падаецца, што мастаку блізкі Франціска Гоя. Ці то гэта з-за востраканечных калпакоў, ці мёртвай галавы быка і агульнападобнага падыходу да пакутаў чалавечай істоты. Не ведаю. Але вельмі кантрастным да Яна выглядае стылістыка пятага пераможцы намінацыі. Ім стаўся мастак з псеўданімам ДСНТ-87. Пад гэтым псеўданімам працуе Дмітрый Чужакоў. Ён калісьці пачынаў як вулічны мастак і аўтар графіці. Бомберства вылілася ў эксперыменты з абстракцыяй, арнаментальнасцю, пэўнымі светлавымі праекцыямі, і зараз ён стварае пано і скульптуры, у якіх добра бачна як мінімум адно захапленне мастака. Бо ён відавочна онемешнік. Анімэ, ну ведаеце, усходняя мультиплікацыя. Што тычыцца твораў на арт-Мінску, то паглядзіце на фотку з інсты Андрэя. На пярэднім плане можна пабачыць ягонага характэрнага маскота. Стылізаваную котку, пэўнае спалучэнне Hello Kitty, у данным выпадку з чэрапам замест пыскі. Мілае спалучэнне кавайнасці і смерці. Не смерць. Такога кшталту коткі звыклы патэрн у творчасці DCNT-87.
Год за годам яны ў тым ці іншым выглядзе з'яўляюцца на выставах і сталі ўжо пэўнай візітоўкай мастака. Ввогуле трэба сказаць, што скульптура на беларускіх мастацкіх выставах звычайна прадстаўлена ў значна меншай колькасці ў параўнанні з жывапісам і тым больш з графікай. Гэта звязана і з большымі выдаткамі на вытворчасць, і з больш вузкім полем выкарыстання. Тым прыемней, што на выставе знайшлося дастаткова прадстаўнікоў на цэлы эпізод. Ды яшчэ гэта ўсё намінанты, то бок былі яшчэ і тыя, хто прадставіў скульптуру, але не быў адзначаны. Хтосьці з гэтых намінантаў падобны адзін на аднаго, а хтосьці, наадварот, вельмі кантрастны. Але разам яны ствараюць кола творчай актыўнасці, назіраючы якое можна штосьці важнае зразумець аб стане нашага грамадства і краіны. Таму да тэмы пераможцаў арт-мінску я яшчэ вярнуся. А пакуль што стаўце лайк, падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць працяг тэмы. Спажывайце мастацтва і беражыце сябе. Пабачымся каля культуры. Пака-пака. А вы казалі, фінка НКВД. Вось як яно атрымалася! А як яшчэ магла выглядаць першая інтэграцыя на гэтым канале? Віншую нас з 3-годдзям!